Які таямнічы самалёт прызямліўся ў Мінску? Пра што расказаў міністр абароны Віктор Хрэнін і на які развод купіўся Лукашенка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Загадкавы самалёт прызямліўся ў мінскім аэрапорце. У Беларусь прыляцела авіахуткая дапамога з-за мяжы. Як піша канал Антона Матолькі, у нацыянальны аэрапорт Мінск прыбыў самалёт з Катара. Борт прыпаркаваўся на тэрыторыі цэнтра дзелавой авіяцыі, які займаецца абслугоўваннем віп-гасцей. Адметнасць у тым, што гэты самалёт фактычна паветраны медыцынскі цэнтр, які дазваляе аказваць неадкладную дапамогу пацыентам проста падчас палёту. Вядома, што раней ён выкарыстоўваўся для перавозкі былога прэм'ер-міністра Пакістана Наваза Шарыфа. Што здарылася і чаму такі спецыфічны борт раптам прызямліўся ў Беларусі, пакуль незразумела. Міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін нагаварыў цікавых рэчаў. Ён заявіў, што суседнія краіны рыхтуюцца да найгоршага і захоўваюць войскі непадалёк ад беларускіх межаў. Пры гэтым ён папалохаў тым, што калі раптам нешта пачнецца, то ваяваць будуць усе беларусы, бо, оказывается, армія ў Беларусі існуе не для того, каб ваяваць. Потому что если уже случится, то тут уже придется всему народу становиться на защиту. Армия является инструментом не ведения войны, а не допущения. Вот мы так и работаем. Акрамя таго, міністр паведаміў, што вагнераўцы працягваюць вучыць беларускіх вайскоўцаў, сыходзячы са свайго баявога вопыту ва ўкраіне. Цікава таксама, што Хрэнін нават прызнаў памылкі. Маўляў, раней беларускіх салдат надта муштравалі ці папросту вучылі таму, што састарэла, альбо ўвогуле было непатрэбнае. Цяпер жа, па словах міністра, праграмы радыкальна змянілі. Цытата: «Яны сталі насіць больш практычны характар і накіраваны перш за ўсё на тое, каб вучыць таму, што трэба на полі бою, каб перамагчы і выжыць». Канец цытаты. Міліцыянт з элітнага і сакрэтнага падраздзялення вырашыў прагуляцца без трусоў. І гэтая гісторыя скончылася судом. Галоўны персанаж тут 49-гадовы Ігар Шкрэт. Міліцыянт, які працаваў у дэпартаменце забеспячэння аператыўна-вышуковай дзейнасці Міністэрства ўнутраных спраў. Гэты дэпартамент з'яўляецца падраздзяленнем, якое займаецца праслухоўкай і сачэннем, у тым ліку і за самімі сілавікамі. Пра тое, хто служыць у дэпартаменце, невядома нават самім супрацоўнікам. Звесткі пра іх у базах схаваныя і легендаваныя, а таксама яны карыстаюцца пашпартамі прыкрыцця. Акрамя таго, вядома, што той Шкрэт у 20-м годзе даносіў на пратэстоўцаў і скардзіўся на бел-чырвона-белыя сцягі. Цяпер жа стала вядома, што Шкрэда судзілі за вельмі нягеглую гісторыю з яго ўдзелам. У мінулым годзе міліцыянт паехаў на вёску і выпіваў ён там ці не невядома, але скончылася тым, што ён вырашыў пашпацыраваць па вёсцы ў адной маечцы, без штаноў і трусоў. І вось у такім выглядзе Шкрэт бадзяўся цэлы дзень і нават двойчы завітаў у мясцовую краму. На заўвагі вясковых рэагаваў матюкамі, і тады людзі проста выклікалі на хамаватага нудзіста міліцыю. На судзе ж Шкрэт тлумачыў свае паводзіны тым, што выкупаўся, намачыў шорты, ну і неяк так атрымалася. Але ж нават гэта аказалася хлуснёй. Сведкі абверглі нягеглыя апраўданні міліцыянта. Прысуд гэтаму аматару памахаць дубінкай, дарэчы, аказаўся вельмі мяккім. Шкрэду пагражала да 3 гадоў калоній, але яму далі толькі 6 000 рублёў штрафу. І на гэтым усё. Цікавая заява Лукашэнкі. Ён, падобна, паверыў у гучны праект так званага транспарта будучыні. Падчас паездкі ў Дзяржынск Лукашенка заявіў, што ў наступныя 5 гадоў спадзяецца звязаць гарады-спадарожнікі і Мінск хуткім транспартам. Должна быть дорога железная, а по ней должны ходить очень быстрая техника. Может, это будет как метро, поезда, может, там еще что-то придумаем. Струнный транспорт, который мы пробуем давно уже, что-то придумаем. Но чтобы за 20 минут человек из Дзержинска мог доехать до Мінска. Тогда не будет проблемы с работой. Зараз мы патлумачым, што не так з гэтымі словамі. Струнны транспарт, які згадвае Лукашенка, гэта праект Skyway Анатолія Юніцкага. Ідэя ў тым, каб пускаць беспілотныя міні-цягнікі па падвесных рэйках. Абяцаюць, што яны будуць разганяцца да 500 км на гадзіну і хутка акупляцца. Гучыць прыгожа, але за гады, што кампанія гучна рэкламуе сваю распрацоўку, далей за выпрабавальныя палігоны справа не зрушыла. Нідзе той струнны транспарт пакуль так і не запусцілі.
Ды і спецыялісты ацэньваюць яго вельмі скептычна. Маўляў, дорага, складана і ўвогуле нагадвае фінансава-тэхнічную піраміду. Пра гэта ўжо пісалі і не раз. Той самы заснавальнік Skyway Юніцкі нават падаваў у суд на журналістаў онлайнера, але прайграў. Так што, калі Лукашенко укладзе бюджэтныя грошы ў гэтую ініцыятыву, то гэта будзе, мякка кажучы, дзіўнавата, бо, скажем так, замест перамяшчэння беларусаў у паветры атрымаецца так, што сродкі будуць проста закопаныя ў зямлю. Яшчэ адна трагедыя з удзелам нашай суайчынніцы адбылася ў Італіі. Непадалёк ад Мілана ў адной з прыватных кватэр было знойдзенае нежывое цела 46-гадовай танцоўшчыцы з Беларусі Ганны Герасімчык. Цела жанчыны знайшоў яе партнёр, 43-гадовы паляк. Калі прыехала паліцыя, то ў доме былі знойдзеныя наркатычныя рэчывы, а на целе сляды ўдушша, але дакладная прычына бяды пакуль так і не ўстаноўленая. Паводле мясцовай прэсы на целе беларускі былі сінякі, але эксперты не выявілі смяротных пашкоджанняў. Таксама вядома, што пара часта сварылася, але перад трагедыяй партнёр жанчыны быў у камандзіроўцы і на дадзены момант яго не разглядаюць у якасці падазраванага. Падобна, што адна з версій смерці жанчыны гэта самагубства, бо сябры загінулай кажуць, што апошнім часам беларуска ўпала ў дэпрэсію і амаль не выходзіла з кватэры. Яшчэ траіх чалавек абвінавачваюць у падрыхтоўцы тэрактаў. Губазік паведаміў пра затрыманне жыхара Брэста і 2 расіянаў. Гісторыя дзіўнаватая. Спачатку іх затрымалі за спробу рабавання дома бізнэсоўца, але па выніку абвінавацілі ў падрыхтоўцы тэрактаў на расійскай чыгунцы. У сюжэце БТ паказалі фрагмент допыта 37-гадовага жыхара Брэста. Мужчыну затрымалі яшчэ мінулай восенню, і пасля ён пайшоў на здзелку са следствам. Афіцыйная версія чаканая. Маўляў, дыверсіі планаваліся пад куратарствам украінскіх спецслужбаў. Але тут ёсць пытанні, бо ў сюжэце БТ сцвярджаецца, што берасцейц і яго паплечнікі расіяне накіроўваліся ў Бранск, дзе знайшлі схованку, але ў ёй былі муляжы, паколькі тую схованку яшчэ раней знайшлі спецслужбы. Пры гэтым патэнцыйных тэрарыстаў чамусьці затрымалі не падчас ускрыцця схованкі, а пазней, падчас спробы рабавання дома бізнэсоўца. Карацей, ці гэта не чарговая разводка ад саміх беларускіх ці расійскіх спецслужбаў, пакуль не зразумела, але ж затрыманых чакаюць вялікія тэрміны. Беларуса цяпер вінавацяць аж па 5 артыкулах, у тым ліку разбой і тэрарызм, а інфармацыю пра абвінавачванні на адрас расейцаў не агучвалі, нібыта ў інтарэсах следства. Дзіўная гісторыя адбылася ў Гродні. Там на вечарынку сабраліся маладыя мужчыны, а далей пачалася нейкая жэсць. Дакладныя падзеі невядомыя, але па версіі сілавікоў адзін з гасцей прызнаўся іншым, што ён гей, і пачаў да іх заляцацца. Але затым мужчына, які зрабіў нечаканы камін-аут, выйшаў на балкон, а за ім выйшаў гаспадар кватэры і, схапіўшы госця за ногі, проста выкінуў таго з балкона. Кватэра была на другім паверсе, таму пацярпелы жывы, але яго з траўмамі забрала хуткая. А вось гаспадара кватэры забрала міліцыя. Цяпер ён знаходзіцца пад вартай, і на яго завялі крымінальную справу за цяжкія цялесныя пашкоджанні. Цяпер яму свеціць да 10 гадоў калоніі. Еўрасаюз увёў санкцыі супраць БРСМ. Прычына ў саўдзеле ў дэпартацыі дзяцей з акупаваных абласцей Украіны ў Беларусь. Пад абмежаванні трапіў асабіста першы сакратар ЦК БРСМ Александр Лук'янаў, але цікавей тут іншае. Ці не паўплывае гэта на звычайных беларусаў, якіх прымушалі запісвацца ў БРСМ у школе ці універсітэце? Бо чыста тэарэтычна гэта можа быць выкарыстана для адмовы ў еўрапейскай візе, калі, канешне, знойдуць, як праверыць членства чалавека ў гэтым саюзе. Як будзе на практыцы казаць пакуль рана, але будзем пільна назіраць за развіццём гэтай сітуацыі. Ну і ў працяг тэмы. Палякі рыхтуюцца цалкам закрыць межы з Беларусю. Падобна, што атакі мігрантаў канчаткова дасталі суседзяў, і апошняй кропкай стала забойства маладога салдата, якога ножом ударыў нехта з боку Беларусі. Цяпер міністр замежных спраў Польшчы назваў гэтыя хвалі мігрантаў аперацыяй расійскіх і беларускіх спецслужбаў і заявіў: пакуль што вывучаюцца, якія наступствы для Польшчы прынясе поўнае закрыццё ўсіх памежных пераходаў з Беларусю. Паказальная гісторыя беларускай медыцыны. У Гомелі муж і жонка Івановы працавалі дактарамі-анколагамі. У маі ў іх знайшлі падпіскі на забароненыя ўладай рэсурсы і абаіх асудзілі на суткі. Як піша выданне «Флагшток», пасля выхаду на волю і мужа, і жонку звольнілі з працы. А паказальна тут вось што. Літаральна днямі міністр аховы здароўя Хаджаеў прыняў новыя меры, каб утрымаць на працы дактароў-пенсіянераў, бо крызіс кадраў у медыцыне даўно ўжо стаў вялікай праблемай. Але ж, як бачым, не даходзіць
недахоп медыкаў не стрымлівае іх начальства ад звальненняў па палітычных прычынах. Таму дададзім ад сябе, калі галоўным для працы ўрача становіцца яго лаяльнасць і любоў да Лукашэнкі, а не прафесійныя здольнасці, то неўзабаве і беларускую медыцыну і пацыентаў чакаюць зусім іншыя, але таксама вялікія праблемы. Пагоня ў Мінску. У TikTok з'явіўся ролик, на якім відаць, як супрацоўнікі ДАІ ганяліся за кур'ерам на электраскутары. У выніку кур'ера дагналі і заблакавалі на тратуары, а ў каментарах пад роликам большасць карыстальнікаў з гумарам паставіліся да сітуацыі. Адны жартавалі, што супрацоўнікі ДАІ проста прагаладаліся, а тут учулі смачную ежу і вырашылі пачаставацца. Іншыя выказвалі здагадку, што ў кур'ера проста засталося 2 хвіліны альбо заказ бясплатна. Праўда, калі без жартаў, то што такога нарабіў кур'ер і што з ім было далей, невядома. Беларускія чыноўнікі плюс беларуская мова роўна іспанскі сорам. Віцебскія камунальнікі адказалі на скаргу па-беларуску, але зрабілі гэта так, што атрымаўся проста незразумелы набор гукаў. Чамусьці замест беларускіх літар выкарыстоўваюцца лічбы ці нейкія дзіўныя канструкцыі. І калі прачытаць тэкст адразу так, як напісана ў лісце ад чыноўнікаў, то атрымліваецца поўная абракадабра. У вышку засора сютэмы гасфікальныя канмізцын у падвальным памяшканч. І вось у такім духу увесь тэкст. Каталіцкага святара Шуміліна працягваюць трымаць за кратамі. Анджэя Юхневіча схапілі яшчэ на пачатку мая, і тады яго асудзілі на 15 сутак за выявы з бел-чырвона-белым сцягам і сцягам Украіны ў садсетках. З таго часу святара не выпускаюць на волю, а пастаянна арыштоўваюць па новай. Агулам Юхневіч правёў за кратамі ўжо 45 дзён. Апошні арышт скончыўся на гэтых выхадных, але ксёндз на волю так і не выйшаў. Падобна, што яму прысудзілі чарговыя суткі. На аграгарадок Новоселье, што пад Мінскам напалі нечаканыя злачынцы. І гэта смаўжы. На участках іх столькі, што людзі ўжо не могуць самастойна з імі справіцца і не ведаюць, што рабіць. Народныя метады кшталту сыпаць соль таксама не дапамагаюць. Спецыялісты ў сваю чаргу тлумачаць анамалію надвор'ем. Зараз цёпла, шмат дажджоў, вось смаўжы і множацца. У выніку жыхары звярнуліся нават да мясцовых чыноўнікаў, але ці будзе нейкая дапамога, пакуль ніхто не ведае. Ці памятаеце вы качку, якая пасялілася проста на клумбе ў цэнтры Мінска? Цяпер яна стала мамай. У птушкі з'явіліся качаняты, і разам з імі яна па-ранейшаму гасцюе ў сваёй клумбе. Выганяць качку не сталі, тым больш, што яна, падобна, становіцца мясцовай славутасцю. Людзі ўжо адмыслова прыходзяць, каб яе трошкі падкарміць. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.